каву зроблю. Добре. Дарагія мае беларусы, у дзяцінстве на Новы год мы часта ладзілі гульню. Што я пакіну ў мінулым годзе, а што вазьму ў наступны. Запісвалі гэта на паперках, часам смешнае, часам сур'ёзнае. Кепскае рвалі на шматкі ці адкладвалі ў канверт. І нам здавалася, у новым годзе ўсё стане лепш і прасцей, а ўсе праблемы застануцца ў мінулым. Цяпер мы ведаем, кожны год розны. У ім заўсёды ёсць добрае, але разам з ім прыходзяць і новыя выпрабаванні. У мінулым годзе я б пакінула пустыя спрэчкі, разнагалоссі, крыўды, якія нас раз'ядноўваюць. Брахню з тэлеэкранаў, амаральную ваенную прапаганду, ура, патрыятызм і бясконцы пошук ворагаў. Арышты, звальненні, абсурдныя забароны ўладаў і законатворчасць, якая не мае нічога супольнага з законам. Усю тую несправядлівасць, якую адчувае кожны беларус. Рэжым гэта ўсё робіць, каб утрымацца. Сённяшняя ўлада не здольная нічога даць людзям, а толькі забірае. І, канешне, як і многія беларусы, у мінулым я хацела б пакінуць пасінелыя пальцы аднаго дзеда. Але, здаецца, яны ўсё яшчэ чапляюцца і збіраюцца з намі ў Новы год. А ў 26 я вазьму тыя важныя справы, якія нам трэба працягваць. Тое, што робяць нашы праваабаронцы, падтрымліваючы тых, хто трапіў у бяду. Журналісты, якія даносяць праўду. Людзі культуры, якія зберагаюць нашу мову, памяць і нацыянальную ідэнтычнасць. Настаўнікі, што вучаць дзяцей думаць. Дактары, якія ратуюць жыцці. Прадпрымальнікі, якія знаходзяць рашэнні і даюць перспектыву. Рабочыя, якія ствараюць наш дабрабыт. Людзі зямлі, якія кормяць краіну. Вы ўсе патрэбныя Беларусі. У дзяцінстве на Новы год мы чакалі цудаў. Цяпер я іх не чакаю, бо ведаю, што цуды не падаюць з неба. Іх ствараюць людзі. Мы з вамі. Таксама і праблемы не знікаюць самі. Іх трэба вырашаць і ў асабістым жыцці, і на ўзроўні ўсёй краіны. А яшчэ мы загадвалі слова, якое мусіць стаць галоўным у Новым годзе. Маё слова году – надзея. Хтосьці па-ранейшаму суцяшае сябе, затое ў нас няма вайны, але дроны працягваюць лётаць у нашым небе. Будуюцца ваенныя заводы, снарады для краіны-агрэсара. Размяшаюць арэшнік і ядзерную зброю, ператвараючы Беларусь у ваенную мішень. Улады ўсё больш заганяюць краіну ў ізаляцыю і правакуюць суседзяў на закрыццё межаў. Але за агрэсіўнымі дзеяннямі рэжыму свет не бачыць самае каштоўнае, што ёсць у Беларусі. А гэта людзі. Міралюбныя, таленавітыя, смелыя, якія супраць вайны, не прымаюць гвалту і хочуць проста нармальна жыць. Дык вось, маё слова году – надзея. Надзея, што скончыцца вайна, гэтая несправядлівая, разбуральная вайна. Спыняцца абстрэлы, сем'і уз'яднаюцца, вернецца мір ва ўкраіну, і Беларусь нарэшце перастане быць закладніцай тыранаў. І нам з вамі трэба быць да гэтага падрыхтаванымі. Нам не патрэбныя начальнікі ці старэйшыя браты, якія ведаюць лепш. Беларусы самі здольныя разабрацца і пабудаваць краіну для жыцця. Мы сядалі за стол, і кожны называў некалькі рэчаў, за якія хацеў бы падзякаваць мінуламу году, нават калі ён быў цяжкім. Я дзякую ўсім беларусам, якія не здрадзілі прынцыпам, каштоўнасцям і перакананням. Я ведаю, сярод вас ёсць тыя, хто з гонарам можа сказаць: я не здрадзіў сабе, таму што я застаўся ў Беларусі, не гледзячы ні на што. Я не здрадзіла сабе, бо адмовілася маўчаць, хоць гэта і каштавала дома. Мы не здрадзілі сабе, таму што працягваем рабіць сваю справу і робім тое, што можам. А потым мы казалі адно аднаму пажаданні.
І маё пажаданне для вас, мае дарагія беларусы, такое. Пакуль дыктатары ўзводзяць сцены, давайце будаваць масты. Не дзяліць на сваіх і чужых, на тых, хто выехаў ці застаўся, не шукаць вінаватых адно в адным, а шукаць тое, што яднае і ўзмацняе наш народ. Адзінства дало нам сілу тады ў 20-м, але асабліва важна яднацца цяпер, калі галоўнай задачай рэжыму стала нас падзяліць. І сёння, нарэшце, за нашым святочным сталом мы можам вітаць тых, каго не было з намі 5 гадоў. Гэта той цуд, якога дабіліся мы разам з вамі і нашымі саюзнікамі. Света, как я рада тебя видеть. Света. Не все наши планы сбываются. В середине декабря я должна была получить около 80 рублей своей зарплаты, пойти в тюремный магазин и купить печенье и сладости к новогоднему столу. Сгущенка у меня уже была. Я хотела сделать из нее традиционный праздничный торт. Мы с девчонками хотели накрыть стол, пить кофе и разговаривать. Я бы думала о своей семье и знала, что они вспоминают меня в этот момент. Как и каждый предыдущий Новый год в тюрьме. Сейчас, когда вы смотрите это видео, я обнимаю своих родных, а сгущенка осталась в колонии. Я теперь точно знаю, что если все случается не так, как мы планировали, то, может быть, это даже еще и лучше. Все изменилось, и теперь мы готовы к тому, что в этом мире может произойти все, что угодно. Но важно помнить, что угодно может быть и чем-то хорошим. Меня не было здесь 5 долгих лет. Я с интересом познаю новый мир. Я вышла, и я узнала, что случилось много плохого, много странного и страшного. Я вышла, и я не увидела ни одного человека, которому было бы легко. Я не слышала никого, кто бы сказал, что эти 5 лет прошли гладко. Но я не увидела сломленных людей, людей, забывших солидарность или любовь. Я увидела, как многого достигли белорусы в своих идеях, в культуре, мысли, в глобальном мире, в стране и за ее пределами. К сожалению, многие из нас забыли, как важны улыбки друг другу прямо сейчас. Глаза любимых, тепло, добро и хорошее слово. Но мы вспомним, потому что мы не разочаровались, мы просто повзрослели. Я многое потеряла за эти 5 лет. Многое, но не надежду. Я продолжаю надеяться и верить в главные ценности нашего мира – добро и сопереживание. Они стали нам еще нужнее, особенно сейчас. И они у нас есть. И мы у нас есть. Вы дапамагалі палітзняволеным, іх сем'ям, слалі кветкі жонкам і матулям, якім патрэбная была падтрымка ў цяжкую хвіліну. Вы давалі грошы пры кожнай нагодзе, дапамагалі гадаваць ні ў чым не вінаватых дзяцей, пазбаўленых бацькоўскай прысутнасці. Тое, што людзі захаваліся, не зламаліся, стала магчыма дзякуючы вам, вашай веры і вашай салідарнасці. Калі разумееш, што пра цябе памятаюць, за цябе моляцца, гэта дае сілу трымацца. Упершыню за 5 гадоў я змог абняць сваю жонку Волю і сына Францішка, якому было 2 годзікі, калі мяне пасадзілі. Мы павінныя змагацца за кожнага і кожную, хто застаецца ў турмах, каб рэпрэсіі скончыліся, каб і Мікола Статкевіч мог абняць сваю жонку, а кожны вызвалены мог абраць, дзе жыць. Каб само паняцце палітычны зняволены сышло ў нябыт. Мяне глыбока кранула і тое, як беларусы падтрымліваюць украінскі народ. Хтосьці служэннем, хтосьці валанцёрствам, хтосьці на фронте, а хтосьці рублём. Лёсы Беларусі і Украіны неразрыўна звязаныя. Калі Украіна будзе моцнай, вольнай, гэта адкрые шляхі і для незалежнай еўрапейскай Беларусі. І тут я хачу звярнуцца да дзяржаўных служачых у Беларусі. Кожны год Лукашенко і яго прапагандысты паўтараюць, што мы вось-вось здадзімся. Але мы працягваем працаваць на будучыню кожнага беларуса і кожнай беларускі, на лепшую будучыню краіны.
Вы бачыце, што сістэма зайшла ў тупік. Вы штодня сутыкаецеся з рашэннямі, якія прымаюцца не ў інтарэсах людзей, а дзеля аднаго чалавека. Але мы з вамі хочам аднаго – павагі, свабоды і бяспекі. Мы ўсе марым пра лепшае жыццё. Напярэдадні Новага года падумайце, які след вы хочаце пакінуць пасля сябе. След чалавека, які проста трымаецца за крэсла, ці чалавека, які дапамог вярнуць сваёй краіне будучыню. Менавіта ад нас залежыць, у якой краіне жыць. Вы патрэбныя Беларусі. Мы, дэмакратычныя сілы, прапануем пачаць дыялог для выхаду з крызісу, для незалежнасці і свабоды. Дыялог для развіцця замест застою. Дыялог для лепшай будучыні, якой заслугоўваюць беларусы, якой заслугоўвае наша радзіма. Так, мы, беларусы, усе розныя. У нас розныя лёсы, розныя погляды і шляхі. І менавіта ў гэтай разнастайнасці наша сіла. Але ёсць тое, што аб'ядноўвае нас усіх. Вольная, мірная, заможная Беларусь, пра якую мы марым і за якую змагаемся. І сёння мы хочам сказаць вам усім дзякуй. За тое, што выстаялі, за тое, што не апусцілі рук, за тое, што працягваеце верыць і ісці да нашай мэты. Пад бой гадзінніка мы загадвалі жаданні і запальвалі бенгальскія агні. Да новага 2026 года засталіся лічаныя імгненні. Прысвяціце іх сабе. Спытайце сябе, чаго я хачу. Заплюшчыце вочы, загадайце жаданне. Абдыміце блізкіх, хто побач, і згадайце тых, каго сёння з намі няма. Памятайце, цуды, якіх мы чакаем, не здараюцца выпадкова. Мы ствараем іх самі, разам. З Новым годам, дарагія беларусы! Жыве Беларусь! Жыве!